28-й адкрыты турнір па гарадках сабраў каля 80 удзельнікаў з Беларусі і Расіі. У многіх камандах чэмпіёны Еўропы і свету, пераможцы і прызёры розных міжнародных спаборніцтваў. У маладзечні спартсмены спаборнічалі ў 3 дысцыплінах: класіка, еўра і фінскія гарадкі. Некаторыя спартсмены выступалі за нолькавым поспехам ва ўсіх намінацыях. 3 дні працягваўся турнір, і праграма кожнага дня была досыць насычанай. На дарожкі стадыёна выходзілі спартсмены з бітамі ў розных узроставых катэгорыях. А моладзі прыклад ёсць з каго браць. Гарадкі – гэта той від спорту, якім не позна пачынаць займацца ў любым узросце. Я, допустим, уже больше 50 лет в городке играю. Поэтому я практически уже всех ведущих спортсменов знаю, можно сказать, с пеленок. Вот. И, соответственно, отношения. У нас очень дружелюбные отношения между всеми городошниками всех стран. И это очень здорово, в отличие от многих видов спорта, где конкуренция перерастает в неприязнь. То у нас это все проходит очень по-доброму. Выступал, 2 тура отыграл. С белорусов пока 2-й. А со всех, получается, где-то после 1-го тура был на 7-м месяце. Еще 3-й тур покажет свою, расставит все точки над «и». Гарадошнаму стадыёну ў маладзечні ўжо каля 150 год. Тут праходзяць міжнародныя спаборніцтвы ўсіх узроўняў. Ачкі, набраныя на гэтым турніры, залічваюцца спартсменам у асабістую скарбонку і першага этапа Кубка Еўропы. А на ўрачыстым адкрыцці спартсмены і суддзі шчырымі апладысментамі сустрэлі цікавую вестку наконт будучых спаборніцтваў у маладзечні ўжо ў гэтым годзе. Этот турнир проходит в последний раз. Мы, конечно, в августе месяце всех вас здесь ждем на чемпионате мира по городошному спорту. Под это на сегодняшний день мы строим современную городошную площадку, тоже здесь, в Молодечно, на нашем спортивном объекте «Олимпик», где и будет проходить чемпионат мира. Это будет уникальный по своему соревнованию. И я вас уверяю, такого формата, который будет в этом году в августе месяце, у вас еще не было. У агульнакамандным заліку жаночая зборная «Маладзечна» стала пераможцай. Мужчынская размясцілася на 4-м радку турнірнай табліцы. У асабістым першынстве Антон Драздовіч заняў 2-е месца ў фінскіх гарадках і 3-е ў Трохбор'і. Цяпер на маладзечынскі стадыён балельшчыкі завітаюць у чэрвені і ліпені. Летам адбудуцца тут камандныя асабістыя турніры ў рамках чэмпіянату Беларусі. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.